Звычайная восеньская субота рэзка змяніла да лепшага жыццё адразу пяці беларусаў, прымусіўшы іх паверыць у сваю удачу. А ўсяго праз дзень ключы і дакументы ад каштоўных прызоў шчасліўчыкі ўжо трымалі ў руках. Галоўны герой 44-го тура Галіна Піліпенка, пенсіянерка з гарадскога пасёлка Мачулішча Мінскай вобласці, якой пашанцавала стаць уладальніцай жылля ў Мінску. Кватэра ў адным з самых прэстыжных раёнаў, а побач праспект Пераможцаў, Мінск-арэна і вадасховішча Дразды. Эмоций много, говорить много не могу. Хочется поверить, но уже вот сейчас поверила. А то вот сейчас одна из зрительниц подошла, сказала: ну не верю, это же вы подставные. Я, ну уже точно, как говорится, вот положа руку на сердце, не подставные. Да неужели? Да. Так что играйте и выигрывайте. Я всего лишь с марта месяца играю. Юбилей у меня был, кстати, вот тоже мне Боженька послал подарок. Таксама ключы, але ўжо ад модных і практычных пазадарожнікаў Nissan Juke атрымалі яшчэ чацвёра шчасліўчыкаў. Вішнёвы Nissan з гэтага часу будзе радаваць мінчанку Вераніку Гулак 31 кастрычніка, у яе дзень нараджэння. А ў суботу, даведаўшыся пра вялікую удачу, пераможца на радасцях прымчалася ў Е-Сіці, каб хутчэй убачыць свой новенькі пазадарожнік. Вероника, идите к нам! Вероник. Посмотрите, вот ее ведут, она еще в домашнем. Да. Ну, Так, красивая поворачивайтесь, домашняя, становитесь хочу сказать, Вероника посерединке. прекрасно. А что она рядом с нами? Пойдем к машине ее Машине. отведем. Вероника, Вот. да. Ну, что вы чувствуете? Я в шоке, я рада. Я не ожидала. Давайте мы здесь все в студии Денисовской 8 под аплодисменты вручим вам ключи от этого автомобиля. Спасибо. Браво! Было очень страшно все-таки. Только что я узнала, что я выиграла машину, тут еще я пришла, меня сразу завели в зал, где камеры, люди, это все показ по телевизору в прямом эфире. Это было очень страшно. Ключы ад яшчэ аднаго Nissan Juke уручаны Галіне Лычкоўскай з Мінска, бухгалтару кампаніі «Белэлектрамонтаж Наладка». Ну как получилось? 13 октября, пятницу 13, я закупалась. Мне много не надо, потому что я здесь в Минске живу одна, поэтому мне не хватало до двух ходов, то есть до 20 рублей, буквально 3 рубля. Я взяла на кассе, попросила, чтобы уже до двух ходов мне добавили, ну, две шоколадочки. Они мне эти две шоколадки принесли удачу. Nissan Juke сонечнага колеру адправіўся ў Касцюковічы Магілёўскай вобласці, дзе пражывае яго новы гаспадар Ігар Шабусаў, слесар магілёўскіх цепласетак. І будзе падымаць настрой сям'і пераможцаў, у якой падрастаюць сын і дачка. Наверное, верили где-то в глубине души, но не ожидали. Чудеса бывают, надо в это верить. А беласнежны Nissan Juke з гэтага дня афіцыйна належыць Тамары Бутмалай, пенсіянерцы з вёскі Шыковічы Мінскай вобласці. Алло, алло. Да? Здравствуйте. Нужна Тамара Ивановна Бутмалай. Это я. Плохая связь. Связь плохая, а вот машина у вас хорошая. Посмотрите внимательно на этот белоснежный Nissan. Он ваш. Сразу не поверила. Потом я уже даже эту передачу не смотрела. Я смотрела фильм. Мне звонит и говорит, что переключайте ОНТ. Я переключала ОНТ, тут удачу придачу. И мне говорили, что выиграли машину. Я уже чуть не упала от радости, от волнения, от этого все. Желаем всем удачи, чтобы верили в себе. И удача им улыбнется тоже. Надежда. Будешь надеяться, что-то будет. Да. У тым, што ўдача можа усміхнуцца кожнаму, тысячы пакупнікоў сеткі «Еўраопт» ужо пераканаліся на асабістым вопыце. На кану ў 45-м туры, які працягнецца па 3 лістапада ўключна, безліч прызоў. Пераможцаў чакаюць 100 тысяч сертыфікатаў на пакупкі ў «Еўраопце», а таксама 200 грашовых прызоў па 1000 рублёў кожны. А самым удачлівым дастануцца тры новенькіх аўтамабіля маркі Hyundai Creta. І галоўны прыз – 25-я кватэра ў элітным раёне Мінска, каля Мінск-арэны і вадасховішча Дразды, на ўжо знаёмай вуліцы Мястроўскай у доме 3. Розыгрыш адбудзецца 4 лістапада. І яшчэ адзін сюрпрыз ад «Еўраопт». Суперпрызы 45-го тура на вачах усёй краіны разыграе вядомы расійскі спявак Дмітрый Малікаў. Привет, Беларусь! Призы игры «Удачи в придачу» совсем скоро найдут своих обладателей. 4 ноября в Минске на Денисовской 8 я жду вас. Деньги, автомобили, квартира для самых удачливых. Не забудьте запастись игровыми кодами, и мы вместе будем радоваться жизни и петь мои самые лучшие, самые любимые песни. До встречи!